размаўляцца пра асабістую гісторыю грахоў і збаўлення. Вы памятаеце пра гісторыю сваіх грахоў? Якія яны былі, якія зараз? Я не памятаю. Я яе нават наўмысна забываю. Бо там не шмат чаго прыемнага. Там шмат бруду, шмат аскаржэння чалавечай годнасці. Канешне, ёсць у гэтай гісторыі файныя моманты. Моманты аздараўлення, вызвалення, моманты хвалы Божай. Але варушыць гэтую ўсю грахоўную даўніну не занадта маю жаданне. Нядаўна заўважыў, што губляючы памяць аб уласных грахах, аб тым, што было, з чаго Езус мяне вырваў, я нібы губляю частку праўды аб сабе, а згубіўшы, пачынаю лічыць сябе лепш, чым я ёсць на самой справе. Памяць аб грахах дапамагае зразумець тое, што ўсё, што я маю, гэта не дзякуючы мне, маей моцы, а дзякуючы нястомнай працы ласкі Божай. Папа заклікае не забываць гісторыі сваіх грахоў і карыстацца ёю ва ўласнай малітве. Ведаеце, ёсць тут яшчэ адзін вельмі цікавы момант. Навошта апостал Павел распавядае ўсім аб сваіх грахах, аб тым, што гнаў касцёл і забіваў хрысціян? Мне падаецца, толькі для таго, каб праславіць Бога, каб усе ўбачылі, на што здольны наш Бог. Сведчанне іншых вельмі шмат веры нараджае. Але гэта вельмі цяжка, складана, да і не кожны слухаць будзе. Паважаныя нашы гледачы, жадаю, каб вакол вас былі такія людзі, якія здольны слухаць, якія здольны падтрымліваць і разам ісці да неба. Вы зараз не глядзіце на мой сумны настрой. Па-рознаму бывае, і радасна, і сумна. Але ведаю адно, што гэта пачатак адвенту, пачатак таго перыяда, калі Езус прыйдзе, дакладна прыйдзе, і зменіць, і пераменіць усё, і вызваліць, і падаруе сапраўдную радасць.